Да пачатку ЦТ яшчэ 2 гадзіны. Некаторыя абітурыенты ўжо падыходзяць да Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту. Выпускнікі шукаюць свае імёны ў спісах і чакаюць час, калі можна праходзіць у аўдыторыі. Усяго ва універсітэце да здачы заяўлена 671 чалавек. Задзейнічана 21 аўдыторыя. За час правядзення выпрабаванняў сістэма наладжана і працуе безадмоўна. У Гомельскім універсітэце імя Францыска Скарыны сёння здаюць адразу 4 прадметы. Самы масавы – гісторыя Беларусі. Зарэгістравана 488 абітурыентаў. Многія з прысутных узмоцнена паўтараюць даты і асноўныя паняцці. Здача выпрабаванняў – гэта хвалюючы этап і для бацькоў. Сертыфікаты можна будзе атрымаць пасля 1 ліпеня. Пры сябе неабходна мець пашпарт, дакумент аб адукацыі, а таксама пропуск па вучэбным прадмеце з адзнакай тэсціравання прайшоў. Што да парушэнняў, то як і на цэнтралізаваных экзаменах, так і ў дні здачы ЦТ іх выяўлена не было. Камітэт дзяржаўнага кантролю для гэтага трымае сітуацыю на кантролі пастаянна. Пасля здачы ўсіх выпрабаванняў стартуе прыёмная кампанія. Прымаць дакументы ў мэтавікоў пачнуць 27 чэрвеня, 12 ліпеня ў астатніх. Дакументы на бюджэт можна будзе падаць на працягу тыдня, затым яшчэ некалькі дзён на платнае. Залічэнне запланавана на 3 жніўня.